Сын Лукашэнкі таемна стаў спеваком. Вядучы YouTube-канала «Абсуждаем» Іван Прус згадаў цікавы выпадак пра нявестку Лукашэнкі Ганну Сялук і яе мужа. Калісьці Прус працаваў у беларускім прадзюсарскім цэнтры «Спамаш», і аднойчы туды прыйшоў з нечаканым пытаннем сярэдні сын Лукашэнкі Дмітрый. Як расказаў Іван Прус каналу «Жыццё Маліна», Дмітрый Лукашенко разам з нейкімі ці то сябрамі, ці то сваякамі прыйшоў, каб запісаць песню на тэкст сваёй жонкі. Гэта мусіла стаць падарункам Дмітрыя Ганне на дзень нараджэння. Прычым запіс быў часткай вялікага сюрпрызу, які планавалі зрабіць для Ганны Сялук у ранішнім эфіры дзяржаўнага тэлебачання. И они планировали, что эта песня прозвучит в доброй ранице, значит, они утром разбудят Анну, скажут, что Анна, подъем, включат ей БТ, я не знаю, может, у них это и было, нормой жизни встать, включить БТ. И там по доброй ранице заиграет ее песня, и у человека будет день рождения. Сюрприз. Але ж выглядае, што калі прэзентацыя песні і адбылася, то гэта было ў вузкім сямейным коле. Прынамсі, публічна ні пра якія песні Дмітрыя Лукашэнкі нідзе не паведамлялася.